Паводле падліку нават 85 чалавек ужо загінула на гэтай вайне нашых беларускіх патрыётаў. Ёсць таксама людзі, якія ваявалі і цяпер таксама патрабуюць нашай беларускай дапамогі. Вось уласна псіхалагічная дапамога беларускім ветэранам збройных сілаў Украіны і іхным сем'ям гэта адзін з галоўных кірункаў працы ініцыятывы «Росквіт». Гэта частка дабрачыннай арганізацыі «Кусь», якая базуецца ў Літве. Ну і разам з польскім фондам беларускіх ветэранаў і фондам «Байсол» ініцыятыва фінансуе сесіі псіхалагічнага падтрымання для ветэранаў і чальцоў іхных сем'яў у Літве. Пакуль што ўдалося прафінансаваць 49 сеансаў для 7 асобаў, якім больш патрэбная сістэмная псіхалагічная дапамога, якая асабліва цяпер важная для іх. Гэта 2 ветэраны, 4 жанчыны і 1 дзіцё. Цяпер трывае збор дзеля таго, каб забяспечыць іхнае далейшае псіхалагічнае аднаўленне. А ўласна адным з аўтараў гэтай ініцыятывы дапамогі беларускім ветэранам мы зараз паразмаўляем. Ужо зараз да нашага эфіру далучаецца былы добраахвотнік, кіраўнік камісіі каардынацыйнай рады па нацыянальнай і рэгіянальнай бяспецы Александр Клашко. Спадар Александр, добры вечар. Вітаем. Добрый вечер. Вітаю Апошні раз у эфіры Белсат убачыліся мы з вами на 8 верасня, на дзень беларускай вайсковай славы. Адмыслова, каб звярнуць увагу на сучасных таксама ВРО і ветэранаў. Сёння яшчэ одно свята, дзень нацыянальных сімвалаў, 19 верасня. І ведаю, што для вас таксама гэты дзень вельмі важны. Але калі казаць пра гэтую ініцыятыву дапамогі ветэранам, наколькі, на вашу думку, моцна беларусы адгукаюцца на просьбу дапамагчы сваім ВРам? Ведаеце, я думаю, што зараз увага беларусаў накіравана на палітвязняў, тым больш навіны такія, што шмат зараз было вызваленых, і пакуль у нас збор ідзе не вельмі не так, як хацелася бы. Вось, і патрабуецца падтрымка беларусаў для таго, каб псіхалагічная дапамога была аказана сем'ям ветэранаў. Мы пошли з Літвы, тому што вырашылі маленькімі крокамі і па меры магчымасці, па меры наяўнасці ресурсаў будзем пашыраць эту дапамогу на Польшу, на Украіну. Вось. Адна з ініцыятыў, якую мы зараз паспяхова закрылі, гэта дзякуючы фонду «Байсол» сумесна з асацыяцыяй ветэранаў Польшы. Мы дапамаглі чальцам 7 ветэранаў у Літве. Вось, і плануем працягваць тут далей. На бліжэйшы месяц яшчэ гэта дапамога яна дзейнічае, а пасля ўжо гэтыя людзі будуць яны аплачваць за свой кошт. І вось ідэя такая, што ветэраны, іх сем'і, жанчыны, там у нас дзіцёнак ёсць, каб яны далей хадзілі, падтрымлівалі псіхалагічную падтрымку, але каб для іх гэта было бескаштоўна. Таму мы звяртаемся да беларусаў, каб яны паўдзельнічалі ў гэтай ініцыятыве і падтрымалі сем'і ветэранаў такім чынам. Гэта не апошняя ініцыятыва наша, ёсць яшчэ шмат планаў, і тыя рэчы, якія мы ўжо рэалізоўвалі альбо у індывідуальным парадку, гэта вечары памяці загінулых добраахвотнікаў, альбо вось збор на падарунак дзецям на Новы год, які мы ўжо 3-й год плануем арганізоўваць таксама ў розных ініцыятывах. Зараз гэта вось наша ініцыятыва возьме на сябе такі абавязак па Літве. Таму заклікаем беларусаў далучыцца да гэтай акцыі, і вось пакуль гэта размова ідзе пра псіхалагічную падтрымку. Александр, вы мяне папраўце, калі я памыляюся, але наколькі я ведаю, заходнія розныя фундацыі, урады, якія дапамагаюць беларусам, падтрымліваюць самыя розныя ініцыятывы, медыйныя, палітычныя, культурныя і гэтак далей. Якраз вось тэму падтрымання добраахвотнікаў абмінаюць, вось эту мілітарную частку абмінаюць, і менавіта таму яшчэ важна звяртацца да беларусаў, таму што менавіта беларуская салідарнасць з'яўляецца вось гэтай адзінай надзеяй, на каго беларускія добраахвотнікі і іх сем'і могуць спадзявацца. Ці гэта так, альбо ўсё-такі я памыляюся? Я скажу так, што калі б мы размаўлялі з вами год назад, я бы сказаў, што вы маеце рацыю цалкам. Я цалкам з вами пагаджаюся. Так было. Зараз я бачу, вось з гэтага года пачынаючы, бачу пэўныя змены. Ёсць адна арганізацыя ў Літве, гэта клуб Ліцвіны, якія атрымалі падтрымку ў гэтым годзе, упершыню гэта адбылося. Гэта я зараз скажу пра грант. Вось на падтрымку ветэранаў і іх сямей.
Вось, як будзе далей, я не ведаю. Спадзяюся, што гэта пазітыўная тэндэнцыя працягнецца, і такая катэгорыя, як ветэраны і члены іх сямей, дзеці, сем'і загінуўшых, не будуць абыдзены з боку заходніх партнёраў. Але асабіста для мяне важна ведаць, для чаго я звяртаюся да беларусаў, і наша арганізацыя гатова даваць справаздачу па донатам. Для нас важны давер, таму што задача не толькі падтрымаць, задача звузіць тую пропасць, якую я бачу паміж беларусамі, мірнымі беларусамі і тымі беларусамі, якіх тым ці іншым чынам закранула вайна, альбо напрамую, альбо праз чальцоў сямей. Вось. І праз вось такія вось ініцыятывы, праз вечары памяці, праз культурныя мерапрыемствы, праз падарункі я проста магу доўга расказваць і дзяліцца досведам, які я ўжо маю ў гэтым накірунку, пра псіхалагічную падтрымку. Праз гэтыя вось маленькія крокі гэту пропасць паміж мірнымі беларусамі і ўяўленнем пра ветэранаў, іх сем'і, гэту пропасць зменшыць. Вось гэта мой такі вось пасыл, самы галоўны у гэтай справе. Гаспадар Александр, уласна, вы былі на фронце, вы таксама былі пад пагрозай смерці, і як, напэўна, немагчыма, каб чалавек, проста звычайны цывільны мірны чалавек разумеў на 100% чалавека, які прайшоў праз вайну. Вы маеце рацыю, кажучы пра гэтую прорву, і кажаце, што спрабуеце яе звузіць для того, каб ўсё ж такі прыблізіць, каб і мірныя беларусы, і тыя, хто меў баявы досвед, адно аднаго разумелі, і каб беларусы падтрымлівалі таксама сваіх ветэранаў. Вось акрамя донатаў, ці ёсць таксама нейкія іншыя спосабы, як нашыя беларускія ветэраны маглі б пачувацца, не ведаю, больш так спакойна, больш бяспечна, больш заапекаванымі праз беларускае грамадства? Тое, што адбываецца зараз, разумеецца, ёсць неразуменне нашай матывацыі ад часткі беларускага грамадства. Ёсць неразуменне, чаму мы паехалі бараніць Украіну, скажу так, супрацьстаяць расійскай агрэсіі, гэта будзе правільна сказаць. І я нават у свой бок, вы мяне ведаеце, усе я публічны, і праблема ў тым, што 95% ветэранаў добраахвотнікаў, яны не публічныя. Я ўжо не кажу пра сем'і. То бок, разумеецца, людзі проста замыкаюцца ўнутры сябе, і вы проста можаце гэтых людзей ведаць, але вы не ведаеце, што яны тым ці іншым бокам звязаны з добраахвотніцкай тэматыкай. І нават я ў свой бок, чалавек, якога ведаеце, чуў такія моманты, я уяўляю, што чуюць іншыя, што я паехаў на вайну, таму што я люблю забіваць людзей. Вось гэта моя матывацыя, мне такую прыпісваюць. І размяніў усім добраахвотнікам, безумоўна. Што я паехаў зарабляць грошы, што я такі наёмнік, што я паехаў на вайну, каб зрабіць такім разлікам, каб там не загінуць і потым зрабіць палітычную кар'еру. То бок я чую розныя меркаванні, ёсць і добрыя моманты, дзякую тым беларусам, хто падтрымлівае добраахвотнікаў беларускіх, ветэранаў, сем'і. Вельмі вялікі дзякуй. Ёсць тыя, хто не разумее альбо адмаўляецца разумець. І першае гэта зразумець. Калі мы будзем зразумелымі, то гэта самая галоўная падтрымка будзе. Я, можа, працягну пытанне майго калегі Вітаўта. Гаворка пра інтэграцыю ў мірнае жыццё, рэінтэграцыю беларускіх добраахвотнікаў, таксама іх сем'яў. Магчыма, гэта ўжо ёсць, альбо, магчыма, варта звяртацца таксама і, напрыклад, да беларускага бізнесу, каб дапамагалі з працаўладкаваннем, магчыма, да нейкіх, не ведаю, IT-кампанію, которые маглі б дапамагчы атрымаць новую прафесію. Ці ёсць штосьці сёння такія праграмы падтрымання для добраахвотнікаў, а таксама ці ёсць супраца з іншымі падобнымі вашай ініцыятывамі ў іншых краінах? Калі казаць з канца адказу на ваше пытанне, то у Літве ёсць 2 арганізацыі. Гэта вось на сённяшні дзень. Была яшчэ там іншая арганізацыя. На сённяшні дзень гэта вось наша арганізацыя «Кусь». Ёсць клуб «Ліцвіны», які у тым ліку вось дапамагае ветэранам. У Польшы ёсць асацыяцыя ветэранаў у Варшаве. І ва Ўкраіне ёсць цэнтр «Ланка», кіраўніком якога з'яўляецца Таццяна Гацура-Яворская, і якая робіць вельмі значную працу.
Калі казаць пра тое, што вось вы агучылі, да, такія думкі былі, такое разуменне было, таму што мы ў нечым перасякаемся таксама з палітвязнямі, але з агаворкамі. І па добраахвотнікам былі такія спробы, скажу так, што не з майго боку, ну, менавіта прайсці сваімі там нагамі, да, я да гэтага не праходзіў, але былі такія спробы іншых людзей, і я ведаю, што пакуль вынікаў, якія хацелася б з вамі падзяліцца, пакуль такога няма. Больш таго, я проста вось з палітвязнямі сутыкаўся з пытаннем, што людзі таксама хацелі па палітвязням такое зрабіць, і падкрэслю, што не ўсе, да, але былі такія выпадкі, што беларускі бізнес, даведаўся, што гэта тэма звязана з палітыкай, я пра палітвязняў, я не кажу про добраахвотнікаў, баіцца проста з гэтай тэмай звязвацца. Вось, на жаль, ёсць такія апасенні. Гэта пра палітвязняў. То вы можете увидеть, што можна сказаць пра тэму добраахвотнікаў, першая, якую могуць не разумець многія, да, а другое, якая, ну, сама па сабе звязана там з вайной і у звычайнага чалавека выклікае такое апасенне, скажем так, мякка кажучы. Тут Вось, яшчэ вялікая праца, якую трэба рабіць.